Адзін, два, тры. Так, паспрабую яшчэ раз. Тры, два, адзін. Нічога не атрымліваецца. Паспрабаваць яшчэ разок. Добры вечар усім. Бумба, бульбомба. Што? Гэта ў мяне сёння такое прывітанне. Сам прыдумаў. А чаму ты так незвычайна выглядаеш? Я спрабую стаць чараўніком. І палачка ў мяне, глядзі, якая, як у сапраўднага чараўніка. А, добрая ідэя. А якія чарадзействы ты ўжо паспеў зрабіць? Пакуль што ніякія. Чаму? Я размахваю чарадзейнай палачкай, размахваю, а цуда няма. Пакажы, як ты гэта робіш. Адзін, два, тры, чатыры. І нічога не атрымліваецца. Вось і ўсё. А, і праўда, ніякіх цудаў і блізка няма. Яна, не падкажаш, што рабіць? А ты якія-небудзь чароўныя словы ведаеш? Трэба ўспомніць. Давай паспрабуй. Але пры гэтым і палачкай размахвай. Ага, так і зраблю. Крыблі, краблі, бумс. Ой, а гэтыя чароўныя словы не спрацавалі. Успомні яшчэ якія-небудзь. Так, чароўная палачка, рабі цуды. Крэкс, пэкс, фэкс. Крэкс, пэкс, фэкс. Ой, нешта нічога не атрымліваецца, Буслік. А ты ўпэўнены, што трымаеш чарадзейную палачку? Самае што ні на ёсць. Тады ўспомні яшчэ чароўныя словы. Чым больш іх будзе, тым лепш. Добра, так і зраблю. Крэкс, пэкс, фэкс, крыблі, краблі, бумс. Крэкс, пэкс, фэкс. Гавары, гавары, можа, і атрымаецца цуд. Крыблі, Салют усім! Ой, прывітанне, Данік. крэкс, пэкс, фэкс, крыблі, краблі, бумс. Ішоў я да вас і сустрэў суседку. І яна мне расказала, які наш Буслік малайчынка. Уявіце, яе маленькі сынок даўно хварэў і прапусціў навагодні ранішнік у садку. Дык вось наш Буслік прыйшоў да яго і наладзіў яму сапраўднае свята. Спецыяльна для маленькага хлопчыка? Ну так, я яму фокусы паказваў. Ой, здорава! Хлопчык перастаў сумаваць, а яго матуля папрасіла яшчэ раз падзякаваць Бусліка. Буслік, ты чуеш? Цябе ўсе дзякуюць. Чую, ды што я такога зрабіў? Нічога складанага. Для цябе нічога складанага не было, але хлопчыка ты зрабіў шчаслівым. Ой, Буслік жа і мне сёння дапамог. І як цікава. Я новую мадэль сукенкі прыдумвала і не ведала, як лепш зрабіць. Дык ён даў мне такія трапныя парады. Ды простыя парады, нічога складанага. А сукенка моя атрымаецца самая-самая. І я буду выглядаць як казачная прынцэса. Гэта ж сапраўды цуд. Ды які гэта цуд? Я проста табе дапамог, і ўсё. А зараз вы мне дапамажыце чароўныя словы падабраць, каб сапраўдны цуд зрабіць. Буслік, а ты ведаеш, што для таго, каб атрымаўся сапраўдны цуд, зусім не патрэбныя складаныя касцюмы і чарадзейныя палачкі, Гэта чаму? а таму, што ты добрымі справамі стварыў цуд. Але я гэты цуд і не заўважыў. Тут жа не адбылося нічога незвычайнага і чароўнага. Ты не заўважыў, а ўсе вакол заўважылі. Твае трапныя парады ды словы падтрымкі і зрабілі цуд. І нават без чарадзейнай палачкі. Ты зрабіў шчаслівым таго, хто быў побач. А гэта сапраўдны цуд. А калі я яшчэ трошкі чарадзейнай палачкай ды чароўнымі словамі цудаў дадаў? Гэта можна, толькі самыя галоўныя цуды робяць з дапамогай самых простых слоў. Ты лепш сваю чарадзейную палачку пакінь да святочнага ранішніка. Будзеш з ёй фокусы паказваць. Тады і касцюм для ранішніка пакіну, а то зараз у мне вельмі зручна. А ведаеце, што я заўважыў? Не, расказвай хутчэй. Тое, што цуд атрымліваецца хутчэй, калі яго робіш незнарок. Гаворыш добрыя словы, робіш добрыя справы, смяешся шчырай усмешкаю. І вось ён, цуд, атрымаўся. І чаму я раней пра гэта не ведаў? Столькі часу страціў, пакуль гэтай палачкай размахваў. Лепш пазней даведацца, чым ніколі. Так, каму б яшчэ дапамагчы ці што-небудзь падказаць? Буслічак, ты цудоўны сябар, але памятай, што ты яшчэ маленькі, табе самому адпачываць неабходна. Не, мне зусім адпачываць не хочацца. Мне толькі хочацца ствараць ды ствараць добрыя справы. А хочаш, каб і дзеля цябе які-небудзь цуд зрабілі? Нават не ведаю. Як не ведаеш? Ты ўвесь час робіш добрыя справы, а сам не марыш, каб і для цябе іх зрабілі. Мару, вядома. Я ведаю, які цуд можна прысвяціць менавіта бусліку. І што гэта можа быць? Падарыць яму добры мультфільм. Як вы здагадаліся, што я менавіта пра яго і падумаў? Лічы, што гэта падарунак цуд. Дзякуй, сябры! Сядайце зручней, мультфільм пачынаецца. А зараз час мыць тварыкі і чысціць зубкі. А потым трэба ісці класціся спаць. Цікавых усім сноў і добрай ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай.